Вітаю сябры, вы на канале Руді, і перад вами самыя цікавыя падзеі гульнявога свету за тыдзень. Шутер Steel Hunters пра баявых мехаў ад беларускага распрацоўшчыка Wargaming будзе цалкам скасаваны праз адсутнасць зацікаўленасці з боку геймераў. Stalker 2 нарэшце выйдзе на PlayStation, а сістэма Game Pass ад Xbox заб'е гульнявую індустрыю, лічаць выбітныя распрацоўшчыкі і выдаўцы. Ну і як заўсёды ў відэа, у што пагуляць на гэтым тыдні, а там шмат чаго, паверце, таму раю даглядзець выпуск да самага канца. На пачатку красавіка гэтага года беларуская кампанія Wargaming выпусціла раннюю версію Steel Hunters, умоўна бясплатнага PvPvE шутера з мехамі, які стартаваў не самым лепшым чынам. За 3 месяцы атрымалася сабраць толькі 57% пазітыўных водгукаў, з тым пікавы онлайн не дацягнуў да 4500, а колькасць геймераў у звычайны дзень не дасягае і 100 чалавек. Карыстальнікі скардзіліся на агульную сырасць Steel Hunters, недахоп кантэнту, слабую аптымізацыю і іншае. На жаль, для нешматлікіх прыхільнікаў гульні распрацоўшчыкі замест выпраўлення сітуацыі вырашылі закрыць праект, напісаўшы ліст да прыхільнікаў і прызнаўшы гульню правальнай. У выніку гэтага рашэння абяцаныя версіі гульні для кансоляў PlayStation 5 і Xbox Series афіцыйна адмененыя. Бягучыя серверы застануцца актыўнымі яшчэ 90 дзён, а канчатковая смерць Steel Hunters наступіць 8 кастрычніка. У якасці развітальнай ініцыятывы ў бліжэйшыя тыдні распрацоўшчыкі дадуць геймерам ствараць карыстальніцкія матчы. Разам з тым, аўтары бясплатна разблакіруюць усіх паляўнічых, уключаючы тых, якія яшчэ не з'яўляліся ў гульні. Новых мехаў можна будзе апрабаваць у рамках фінальнага турніру, які стартуе ўжо зусім хутка. Распрацоўшчык анансаваў Stalker 2 сэрца Чарнобыля для PlayStation 5. Яны не назвалі дакладную дату рэліза, але адзначылі, што шутер выйдзе на кансолі Sony ў канцы 25 года. Гэта версія гульні будзе выкарыстоўваць функцыі кантролера DualSense, такія як тактыльная аддача і адаптыўныя трыггеры для ўзмацнення эфекту паглыблення. Для версіі Pro рыхтуюцца дадатковыя тэхнічныя паляпшэнні. Stalker 2 выйшла на ПК і Xbox у лістападзе 24 года пасля некалькіх пераносаў. Распрацоўшчыкі рэгулярна выпускаюць буйныя патчы. У канцы чэрвеня выйшла абнаўленне 1.5, з якім у гульню дадалі афіцыйную падтрымку модаў і паляпшэнні, звязаныя з сістэмай A-Life. Вось ужо крыху меней за месяц праект Пік пра карасканне па гарах, зроблены умоўна на каленцы, працягвае ўтрымліваць пікавы онлайн па вечарах каля 100 000 геймераў. А агульны наклад пры гэтым складае больш за 5 мільёнаў копій. Пра гэта паведамілі распрацоўшчыкі з AgroCrab, якія зусім не навічкі ў індустрыі і маюць у сваім спісе больш-менш вядомы Souls пра жыхара марскога дна Another Crab's Treasure. З такімі лічбамі можна дакладна запісваць сябе ў суполку нечаканых хітоў года. Пік – гэта кааператыў пра ўзыходжанне на вялікую гару, але праходзіць яе можна і ў адзіночку. Галоўныя асаблівасці – штодня змяняецца ландшафт, які забяспечвае новыя маршруты і выпрабаванні. Ну і таксама фізічна-рэалістычная механіка скалалажання, нягледзячы на мульцяшнасць. У адным з інтэрв'ю кіраўнік распавёў, што асноўная праца над гульнёй заняла ўсяго месяц у межах геймджэму. Паводле яго слоў, працэс распрацоўкі будаваўся на поўным даверы паміж удзельнікамі, а структура гульні фармавалася стыхійна. У геймджэму па стварэнні Пік удзельнічала ўсяго 7 чалавек. Каманда працавала над гульнёй бесперапынна, а агульны кошт распрацоўкі не перавысіў $200 000, што ў прынцыпе даволі нямала. Ці будзем мы лічыць чужыя грошы? Вядома. Пры сярэднім кошце ў $4,5 яны здолелі прадаць свой месячны праект на 22 з гакам мільёнаў. То бок амаль 10 гадоў можна рабіць штомесяц па гульні з бюджэтам у 200к. Можа, што яшчэ і стрэліць. Усё ж справядлівасці дзеля трэба адзначыць, што стварэнне ідэі гульні не ўваходзіла ў гэты самы месяц. Пра лажанне па гарах яны думалі ўжо раней. Ці гулялі паважаныя гледачы ў Пік і якія ў вас уражанні? Падзяліцеся ў каментарыях. Аказваецца, Microsoft лічыць прыбытак ад сэрвісу Game Pass без уліку выдаткаў уласных студый. Пра гэта распавёў галоўны рэдактар The Game Business. Спасылаючыся на ўласныя крыніцы, ён заявіў, што ў разлікі па Game Pass уваходзяць толькі выдаткі на іншыя студыі, маркетынг і абслугоўванне. Пры гэтым грошы, вылучаныя на працу ўнутраных кампаній, чые гульні трапляюць у падпісачны сервіс у дзень рэліза, не ўлічваюцца. І пры ўсім гэтым усё роўна Game Pass застаецца прыбытковым, нягледзячы на бюджэт студыі Microsoft.
Раней заснавальнік Arkane Studio Рафаэль Калантаньо раскрытыкаваў Game Pass. Паводле яго слоў, сервіс з'яўляецца няўстойлівай мадэллю і шкодзіць гульнявой індустрыі. На яго думку, сервіс існуе толькі дзякуючы фінансавай падтрымцы Microsoft, але ў нейкі момант рэальнасць павінна даць пра сябе ведаць. Цытата: «Я не думаю, што Game Pass можа суіснаваць з іншымі мадэлямі. Альбо ён заб'е ўсіх астатніх, альбо адмовіцца ад гэтай задумы». Канец цытаты. Яго пазіцыю падтрымаў дырэктар па выдавецтве Larian Studios Майкл Даус. Ключавой прэтэнзіяй абодвух распрацоўшчыкаў з'яўляецца канібалізацыя продажаў. Яны асцерагаюцца, што эксклюзіўнае размяшчэнне гульняў у Game Pass падрывае прамыя продажы, паколькі карыстальнікі плацяць толькі за падпіску, а студыі атрымліваюць аднаразовы плацёж ад Microsoft. Хаця яны прызнаюць, што падпіска дапамагае зніжаць рызыкі для невялікіх студый, але нібыта на гэтым яе перавагі заканчваюцца. Вядома, кожны калапоціцца ў першую чаргу пра сваю кішэнь, таму для мяне, як геймера, пераваг у Game Pass нашмат болей, чым для босаў, выдавецтваў і студый. Студыя Relic Entertainment абвясціла, што рэмайстер стратэгіі Warhammer 40 000 Dawn of War выйдзе 14 жніўня 2025 года на ПК. У гонар анонса кампанія апублікавала абноўленую версію кінематаграфічнага трэйлера гульні. Уладальнікі юбілейнага выдання Dawn of War атрымаюць зніжку 30% на куплю рэмайстра ў Steam і GOG. Яна застанецца актыўнай і пасля выхаду гульні. У рэлізную версію рэмайстра ўвойдзе ўвесь запланаваны арыгінальны контент. Распрацоўшчыкі не плануюць ствараць дадатковыя DLC. Пасля рэліза каманда мае намер толькі выпусціць патчы з ліквідацыяй крытычных багаў, калі яны з'явяцца. Кошт перавыдання з мноствам графічных паляпшэнняў і аптымізацыі для сучасных ПК складзе, сыходзячы з трэйлера, $30. Коштаў у Steam пакуль няма, але даступна ў Беларусі. У гэтым свеце і так досыць футбольных аднолькавых сімулятараў, дзе і так нічога не змяняецца апошнія шмат гадоў. Таму Triple Espresso абвясціла дату рэліза Copa City, сімулятара падрыхтоўкі да футбольнага матча. Разам з гэтым дэвелоперы запусцілі кампанію на Kickstarter не для завяршэння распрацоўкі, а каб зрабіць гульню больш маштабнай. Copa City не пра футбол як гульню, а пра ўсё, што атачае матч: арганізацыю, культуру, эмоцыі і хаос на вуліцах. Паводле слоў аднаго з аўтараў праекта, мэта краундфандынгу не толькі дадаць новы контент, але і ўцягнуць супольнасць у стварэнне гульні. Заўзятары змогуць унесці часцінку культуры свайго клуба ў фінальны рэліз, ад ідэй да візуальных элементаў і падзей. Ужо пацверджана ліцэнзія дортмундскай Барусіі, мюнхенскай Баварыі і Фламенга. У будучыні спіс пашырыцца. Тут гульцы возьмуць на сябе ролю закулісных арганізатараў, тых, хто рыхтуе горад да футбольнага свята. Прыйдзецца каардынаваць вулічныя аздабленні, фан-зоны, лагістыку, працу стадыёна і фуд-тракаў, а таксама сачыць за бяспекай і настроем заўзятараў. Ці можна будзе ладзіць скокі ультрас, накрываць цягнікі, адціскаць ружы, пытанне адкрытае. Triple Espresso пазіцыянуе гульню як любоўны ліст футболу, гарадскому духу і таму самому пачуццю, калі ўвесь раён рыхтуецца да вялікага матча. У праекта нават ёсць дакладная дата для ПК і кансоляў — 26 сакавіка 2026 года. У тым ліку ў Беларусі. 10 ліпеня ў ранні доступ на ПК выйшаў грыбны шутер Майка Панк. Галоўнымі героямі выступаюць іржавыя роботы з атрада новага Атласа. Згодна з сінапсісам, карпорацыя Saxon адпраўляе байцоў на асабліва небяспечныя місіі па знішчэнні заражанай тэхнікі грыбком, распаўсюджванне якога пагражае ўсёй галактыцы. Стваральнікі Майка Панк плануюць зрабіць паўнавартасную сюжэтную лінію, развіваючы яе як у раннім доступе, так і пасля рэліза. Каманда збіраецца дадаваць у кааператыў і іншы контент, мяркуючы па ўсім, гаворка ідзе пра місіі і рыштунак для персанажаў. Унутрагульнявыя івенты атрымаецца прайсці ў любы момант, абмежаванняў па часе не будзе. У кааператыўным шутары можна ўзяць пад кіраванне аднаго з 4 персанажаў. Напарнікі могуць камбінаваць здольнасці, каб хутчэй распраўляцца з сапернікамі, а таксама выкарыстоўваць шырокі арсенал дзівацкай зброі і футурыстычных інструментаў. Пасля кожнага задання можна наведаць хаб, дзе, дарэчы, жыве разумны таракан, і адпачыць і падрыхтавацца да наступнай вылазкі. У гульні цяпер вельмі высокія адзнакі ад геймераў у Steam, ажно 94%, але пікавы онлайн пры гэтым не дабраўся да 3000. Даступна ў Беларусі за амаль $9.
Ludeon Studios, яка распрацавала сімулятар калоніі ў космосе RimWorld, выпусціла 11 ліпеня дадатак Odyssey і абнаўленне 1.6. Гэта дазволіла гульні нарасціць онлайну стым і нават пабіць уласны рэкорд. Так, геймеры супольна маглі дайсці да псіхалагічнай рысы ў 100 000 гульцоў, але спыніліся на амаль 95. Але гэта ўсё роўна супер выдатны для гульні паказчык, бо мінулае дасягненне складвала ў параўнанні ўсяго 62 000. У свежым DLC аўтары значна пашырылі элемент даследавання, дадаўшы новыя вобласці як на самой планеце, так і на яе арбіце, якую можна даследаваць пры дапамозе новага гравілёта. Таксама тут можна паглядзець на новыя віды раслін, жывёл, прыродныя аб'екты, выканаць дадатковыя заданні і прагледзець новую сістэму з унікальнай зброяй. Паралельна з выпускам DLC гульня атрымала бясплатнае абнаўленне 1.6, у якім распрацоўшчыкі прапануюць значнае павышэнне прадукцыйнасці з частковай шматпаточнасцю, змененую генерацыю карт, а таксама паляпшэнне якасці жыцця ў караванах, чарцяжах, будынках, інтэрфейсе і гэтак далей. RimWorld Odyssey даступна ў Беларусі за $12,5. На гэтым тыдні ў нас шмат рэлізаў, давайте разбіраць па чарзе. Stronghold Crusader Definitive Edition, абноўленая версія культавай стратэгіі, выходзіць ужо сёння, 15 ліпеня. Рэмайстер не толькі палепшае графіку і гук, але і істотна пашырае арыгінал новым кантэнтам і механікамі. Да ліку новаўвядзенняў адносяцца 4 новых камп'ютарных камандзіры, агульная колькасць лордаў павялічыцца да 20 і 8 новых юнітаў, навеяных культурай бедуінаў. Для іх найму спатрэбіцца спецыяльны будынак бедуін шатёр. Адзіночная гульня папоўніцца 4 баявымі сцежкамі пяскоў часу, а таксама 2 гістарычнымі кампаніямі па 5 місій з еўрапейскага і арабскага бакоў. Упершыню ў серыі з'явіцца паўнавартасны кааператыўны рэжым з асобнай кампаніяй на 10 місій, дзе можна праходзіць заданні разам з сябрам. У рэмайстры рэалізавана падтрымка ультрашырокіх манітораў, аўтаматычны гандаль і дробныя зручнасці. Таксама распрацоўшчыкі дадалі фанацкія паляпшэнні з папулярных неафіцыйных патчаў, адзначыўшы іх аўтараў у тытрах. Для аматараў класікі укаранёны рэжым з адключанымі сучаснымі навінкамі і класічнай хуткасцю атрадаў. Распрацоўшчыкі плануюць выпускаць абнаўленні на аснове водгукаў супольнасці. Таксама ў будучыні студыя разглядае магчымасць партавання праекта на кансолі, але пакуль сканцэнтраваны на ПК-версіі. Усё гэта даступна ў Беларусі, кошт пакуль невядомы. Перавыданне яшчэ адной класікі прыпадае на гэты дзень, знакамітая Neverwinter Nights 2, якая выйшла ў нулявых. Думаю, для многіх гэта адзін з прадстаўнікоў залатой калекцыі RPG. У цэнтры сюжэта гульні, заснаванай на Dungeons and Dragons, апынецца група шукальнікаў прыгод, якія кінулі выклік магутнаму каралю ценяў. У студыі Asper не змянялі сюжэт, але па максімуму адаптавалі RPG для актуальных платформаў. Каманда ўдасканаліла графіку, унесла праўкі ў геймплэй, а таксама дадала сумяшчальнасць з кантролерамі, сучаснымі аперацыйнымі сістэмамі і кансолямі. Тут таксама з'явіцца падтрымка майстэрні з тым, што палегчыць усталёўку і публікацыю неафіцыйных мадыфікацый. Neverwinter Nights 2 перавыпусцяць ужо сёння, 15 ліпеня, з 3 буйнымі дапаўненнямі, якія пашыраць і без таго маштабную гульню. Уся гэта прыгажосць даступна ў Беларусі за $13. Прама дадаў сабе ў жаданае, можа калі і дацягнуўся успомніць мінулае. Eric's Home The Stolen Dream – изометричная стэлс-тактыка, дзеянне якой разгортваецца ў выдуманым горадзе Эриксхольм, вобразы якога навеяны скандынаўскай культуры пачатку 20-го стагоддзя. Галоўная гераіня Ханна адпраўляецца на пошукі свайго зніклага брата. Сітуацыю пагаршае тое, што хлопца таксама праследуюць і паліцэйскія. Гэта ўсё запускае чараду падзей, якія змяняюць лёс не толькі сям'і, але і ўсяго горада. Гульцу трэба будзе кіраваць 3 персанажамі, пераключаючыся паміж імі для падману ворагаў і рашэння загадак. Геймплей не моцна адыходзіць у бок ад серыі Камандас і праектаў тыпу Деспирадас. Для поспеху неабходна заставацца незаўважаным, сачыць за маршрутамі праціўнікаў і актыўна выкарыстоўваць асяроддзе. Ад той жа Камандас гэтага года Эриксхольм адрозніваецца якасцю графікі, нягледзячы на тое, што для River End Games гэта дэбютная праца, кат-сцэна і карцінка ў цэлым на высокім узроўні. Скандынаўскі стэлс-экшн выходзіць ужо сёння, 15 ліпеня, даступна ў Беларусі, у наяўнасці дэмка гульні.
Перад намі нешта тыпу класічнай партыйнай РПГ пра космас. У Sector Unknown галоўны герой збягае з турмы і здзяйсняе аварыйную пасадку на закінутай планеце. Планета гэта неўзабаве стане адпраўным пунктам для далейшых падарожжаў. Гулец будзе ўмацоўваць сваю базу, даследаваць наваколлі, збіраць рэсурсы і ўзаемадзейнічаць з мясцовымі насельнікамі, а затым зможа адправіцца і да іншых светаў. Аўтары прадугледзелі як баявыя, так і мірныя шляхі праходжання. Можна выкарыстоўваць сілу, дыпламатыю, хітрасць або асаблівыя здольнасці для прасоўвання па сюжэце. Параметры персанажа ўплываюць на даступныя дыялогі, спосабы вырашэння задачы і ўзаемадзеяння з навакольным светам. На кожнай планеце дзейнічаюць свае фракцыі, абяцаюць звязаныя з імі сюжэтныя аркі, зыход якіх будзе аказваць уплыў на жыццё ўсяго сусвету. Sci-Fi RPG выходзіць на ПК ўжо 17 ліпеня, праўда, толькі ў раннім доступе. Дасяжна з Беларусі. Adventure The Drift навеяна атмасферай класічных трылераў 70-х і квестаў 90-х. Галоўны герой, валацуга з самага дна, вяртаецца ў родны горад і становіцца сведкай забойства. Неўзабаве ён сам робіцца ахвярай, але свядомасць героя вяртаецца ў цела за секунды да смерці. Пасля гэтага пратаганіст аказваецца ўцягнуты ў ланцужок падзей, звязаных з магутнымі карпарацыямі, забойствамі і старажытнымі таямніцамі. Нам абяцаюць класічную формулу point and click, але без замарочаных загадак. Гадзінамі разважаць над рашэннем чарговай галаваломкі не прыйдзецца. Пры гэтым сюжэт будзе развівацца імкліва, а апавяданне паспрабуе здзівіць непрадказальнасцю. Таксама трэба адзначыць і адпаведную часам піксельную карцінку. Выходзіць на сістэмах Windows, Linux і на Macах 17 ліпеня, даступна ў Беларусі, як і дэмка гульні. Сюжэтны дадатак Unfinished Business да Robocop Rogue City не патрабуе наяўнасці асноўнай гульні. Падзеі разгортаюцца адразу пасля фіналу арыгінала. Рабакопу трэба будзе пракрасціся ў гіганцкі жылы комплекс, які быў задуманы як прытулак для жыхароў Дэтройта, але аказаўся захоплены ўзброенымі наймітамі. Цяпер кожная секцыя вежы ператворана ў смяротную крэпасць, напоўненую пасткамі, дронамі, турэлямі і элітнымі сапернікамі з высокатэхналагічнай зброяй, уключаючы мініганы і нават кіберкатаны. У арсенале Рабакопа таксама з'явяцца новыя прылады, такія як крыястрэльба. Важным элементам дапаўнення стануць флэшбэкі. Частка місій будзе прысвечана жыццю Алекса Мерфі да яго ператварэння на кібарга. Там галоўны герой звычайны паліцэйскі, які патрулюе вуліцы Дэтройта. Будзе і супрацьлеглае ператварэнне у яшчэ больш небяспечную машыну смерці. З'явіцца магчымасць прымерыць на сябе ролю ID-2009, вялізнага баявога робота, аднаго з самых сур'ёзных праціўнікаў Рабакопа ў фільмах. Незалежны дадатак даступны ў Беларусі за $20 17 ліпеня. Нагадаю, што на канале вы можаце паглядзець агляд на апошнія прыгоды Рабакопа. Галоўная фішка The King is Watching – кіраванне каралеўствам праз погляд манарха. Развіваць можна толькі тыя ўчасткі карты, на якія ён глядзіць. Усё як у жыцці, нешта толькі не дагледзіш, як ці бульба знікне, ці кароў не дамыюць. І чым больш пісьменна размеркаваць уважлівасць, тым лепей жыве каралеўства. Эканоміка гульні заснавана на рэсурсах. Пшаніца для насельніцтва, вугаль і камень ідуць на ўмацаванні, а срэбра на войскі і магічныя здольнасці. Бо мы, акрамя як развівацца, будзем і адбіваць хвалі ворагаў. Кожную атаку ўзначаліць выпадковы камандзір з унікальнай тактыкай. Карты разнастайныя ад праклятых могілак да пякельных пустынь. Пад кіраўніцтвам караля будуць лучнікі, катапульты, чароўныя вежы і многае іншае. Пры паразе прагрэс скідваецца, але захоўваюцца паляпшэнні ў духу роуглайт. Можна адкрываць новых юнітаў, стратэгій і дарадцаў да 8 чалавек у складзе рады, уключаючы мудрацоў, палкаводцаў і тактыкаў. Тут будзе сюжэтная кампанія, выжыванне і набор выпрабаванняў. Аўтары абяцаюць, што ў фінальнай версіі з'явяцца босы, новыя будынкі, атрады, каралі і пашыраная сістэма развіцця. Дэма The King is Watching ужо даступна ў Steam, а сама гульня выйдзе 21 ліпеня ў панядзелак, у тым ліку ў Беларусі. Такое мы дадаём у жаданае. На гэтым на сёння ўсё. Дзякуй за прагляд і праведзены, спадзяюся, добра час. Запрашаю праглядзець відэа на канале пра стратэгію з Tower Defense элементамі катаклізма, якое выйшла ў панядзелак. Ад усяго сэрца дзякую спонсарам з Patreon канала Рудзі. Вы дапамагаеце выходзіць гэтым навінам і аглядам на канале, развіваць беларускі геймінг і падтрымліваць влогавы канал пра беларускі хутар. А за гэта атрымлівайце ранні доступ да ўсіх відэа на канале Рудзі, эксклюзівы на сайце Patreon, а ваше імя застанецца ў гісторыі тут напрыканцы ролика на канале. Ну і не забывайце завітваць на стрымы ў Twitch. Усе спасылкі ў апісанні. Усім дзякуй і да новых хуткіх сустрэч.